год, таксама і 450 гадоў з таго часу, калі была надрукавана першая выява горада Гродна. Надрукавана была она ў нямецкім горадзе Нюрнберг і адразу была арыентавана на заходнееўрапейскага чытача, друкаваная кола грамадства. Таму ўсе подпісы зроблены на нямецкай альбо лацінскай мовах. Гравюра горад на гравюры выступае ў якасці гістарычнага фона, а асноўным сюжэтам з'яўляецца сустрэча дыпламатычных пасольстваў, якая мела месца ў Гародні ў ліпені 1567 года. То бок невядомы для нас замоўца, але найверагодней ім выступіў кароль і вялікі князь Жыгімонт Аўгуст, запрасіў мастака, які зрабіў эскізы сустрэч паслоў, каб пасля друку заходнееўрапейскае грамадства ўвогуле атрымала нейкія звесткі аб палітычных падзеях на ўсходнім ускрайку Еўропы, пра які было зусім мала звестак. Але акрамя сустрэчы пасольстваў, а іх на гравюры адразу 4, гэта сустрэча паслоў з Масквы, Крымскага ханства, Валахіі, сучасная Малдова і Османскай імперыі, Турэччыны. Мастак вельмі падрабязна адлюстраваў і сам горад, што для нас з'яўляецца няспрэчна вельмі цікавай крыніцай. Гэта першая выява, як жа выглядаў наш горад у сярэдзіне 16 стагоддзя. Ну вось таксама гравюра 16 стагоддзя, якая паказвае, як жа рабілі гравюры. У той перыяд гэта быў складаны, шматэтапны працэс, які вымагаў шмат высілкаў і часу, і сродкаў. Гэта было не танна. Гравюра, прыкладна, канца 16 стагоддзя паказвае усе этапы вытворчасці. То бок спачатку майстар, тут паказаны і вучні, падмасцер'і, адразу і сам майстар рабіў іглой, альбо іншы сродак быў гэта ў кіслаце, малюнак на меднай дошцы. Затым на гэты малюнак уже накатвалася фарба, зажималася ў прэсе, там адпаведна была папера, і пасля развешвалася на высушку, і толькі пасля яна была гатова для распаўсюду. Ну і тут гэта так яскрава ілюстравана. Можете уявіць, наколькі гэта было складана. Гэта выява для нас таксама мае цікавасць. Чаму? Таму што гэта выява гравюры горадні, гэта першая сапраўдная выява беларускага горада ў гісторыі. Але Полацак апярэдзіў нас на 5 год, і ў нямецкіх летучых лістках такі правобраз медыя у 1563 годзе, на 5 гадоў раней, быў адлюстраваны штурм Полацка войскамі Івана IV падчас інфлянскай вайны. Але для нас, што цікава, мастак ніколі не быў там і не бачыў штурма, таму зрабіў, адлюстраваў выяву на заходнееўрапейскі горад з гатычнымі зубцамі башняў, муроў, і горад ўсё ж такі мае шанец прэтэндаваць на першаснасць. Вось, гэта першая выява беларускага горада ўвогуле. А гэта непасрэдна сама гравюра, яна вельмі вялікага памера, і адлюстраваная тут яна амаль у маштабе 1:1. Яе памеры сапраўдныя, тут трошкі больш, яе памеры 102 см на 36 см, то есть метр на 30 см. І да сёння вядома аб 10 захаваных асобнікаў, ніводнага з іх, на жаль, у Беларусі няма, яны ёсць у сховішчах бібліятэк і музеяў Польшы, Літвы, Украіны, Расіі, Швецыі, Германіі, Брытаніі. Найбольш, ажно 4 як мінімум, захоўваецца ў Польшы. Ну і таксама невядома колькасць захоўваецца, можліва, у прыватных калекцыях. На ёй адлюстравана дзесяткі асобаў, сярод якіх і дзяржаўныя дзеячы, вялікага княства, таксама замежныя пасольствы і проста мясцовыя жыхары, што дазваляе нам вывучаць строі гарадзенцаў, узбраенне вайскоўцаў, гісторыю паўсядзённасці, так бы мовіць. Ну і падчас праекта, які я з сябрамі распачаў амаль паўгода таму, «Анёл над горадам», канчатковая мэта якога і ёсць выраб дакладнай копіі гэтай гравюры, мы рабілі кампанію ў соцсетках, і каб прыцягнуць увагу, мы рабілі розныя коміксы. Вось некаторыя з іх
вы бачыце, абыгрываюцца розныя сюжэты жартаўлівыя з нашай штодзённасці. Ну, адным словам, на ёй ілюстравана каля 200 асобаў. І гэта праца была сапраўдна тытанічная. Што цікава, заходнееўрапейцы амаль нічога не ведалі пра гэты рэгіён усходняй Еўропы. Іх веды абмяжоўваліся Чэхіяй, можа, Польшай. І таму любая выява жыхароў гэтых краёў была адразу надзвычай цікавай, запатрабаванай для іншых друкароў і мастакоў. І таму, вывучаючы гісторыю гэтай гравюры, даследчыкі прыйшлі да высновы, што персанажы гэтай гравюры сталі асобнымі героямі ў іншых кнігах. І вось тут толькі 4 прыклады. Злева гэта персанаж гравюры, а справа ў нейкай еўрапейскай кнізе. Бачна, што сапраўды відавочна запазычванне. Не было ніводных уяў ліцвінаў, русінаў, амаль не было. Было не так шмат і палякаў, татараў. І таму іншыя заходнееўрапейскія друкары, мастакі выкарысталі гэта падчас сваіх працы, напрыклад, над энцыклапедыямі, прысвечаных народам свету. Гравюра была вельмі запатрабаваная ў тым сэнсе, што чытач у заходняй Еўропе, у Нямецчыне, у Францыі, напрыклад, жадаў даведацца трошкі больш пра гэты рэгіён. Але тая гравюра была вельмі вялікай і каштоўнай. Таму менш чым праз 10 год пачынаюць з'яўляцца копіі, і самая вядомая, якая дайшла ў вялікім накладзе да сённяшняга дня, з'яўляецца вось гэта каляровая, паменшаная, спрошчаная рэплікацыя, то бок недакладная копія гэтай самай гравюры. І такіх гравюраў існуе некалькі, можа, нават сотняў у свеце. Яна выйшла ў складзе атласа «Гарады зямнога свету» у Кёльні, які выйшаў у 4 тамах, і гародня. Наш гонар выйшла ў першым томе, раней за Вільню, раней за Львоў. І гэты атлас, гэта першы атлас такого кшталту, дзе ілюстраваны панарамы еўрапейскіх і не толькі гарадоў. І такая, дарэчы, гравюра ў Градзянскім музеі, ў прыватных калекцыях ёсць. А картуш чый там указаны? Герб маецца на ўвазе. Ну, пра гэта трошкі я пазней хацеў распавесці, але калі вы запыталіся, то адразу скажу, што калі друкавалася гэта гравюра, у нашай польска-літоўскай дзяржаве Рэчы Паспалітай змяніўся кіруючы манарх, і таму друкары змянілі цэнтральны элемент гэтага герба на асабісты герб, як яны меркавалі тады, іншага манарха. Тады гэта непрацілеглы час, каралём быў ужо не Станіслав Аўгуст, прабачце, не Жыгімонт Аўгуст, а француз на нашым троне Генрык Валезы, сапраўды. І яны змясцілі тут не яго на асабісты герб, калі так ужо дробязь паглыбляцца, а герб наследніка французскага прастола, што не зусім дакладна, але сурова і ўзровень іх веду. Вось якраз пра геральдыку. Цэнтральны герб, ён шматчастковы, з некалькі палёў. Вось ён, як лічаць даследчыкі, быў узяты з тагачасных манет Великага княства Літоўскага, тады Рэчы Паспалітай, да стварэння Рэчы Паспалітай заставаўся яшчэ год, і таму гэтай уз'яднанай дзяржавы яшчэ не было. І вось, як прыклад, гэта дукат Великага княства Літоўскага, акурат, які паўтарае ўсе асноўныя элементы і на гэтым гербе. Гэта герб, асабісты герб караля Жыгімонта Аўгуста. І я яшчэ трэці элемент дадаў, гэта лагатып італьянскіх аўтамабіляў Альфа-Ромео. Ён тут з'явіўся не выпадкова, таму што ўсё гэта яднае адзін элемент. Гэта цмок, які паглынае чалавека. Цікавая гісторыя, як усе апынуліся ў адным гэтым радку. Справа ў тым, што гэты цмок, які паглынае дракона, гэта даўні герб арыстакратычнага рода Медычы ў Мілане. Пасля гэты герб выбраў сабе род Бон Сфорцаў. А маці караля Жыгімонта Аўгуста была з роду Сфорцаў, Бона Сфорца, якая прынесла яго на нашы землі. І так гэты герб, які пасля стаў часткай герба Мілана, адлюстраваўся і на
гравюры у выглядзе шматпалёвага складанага герба, дзе гэты элемент показвае герб маці караля. То бок вось гэты элементы, цэнтральны элемент на гербе Жігімонта Аўгуста і на лагатыпе Альфа-Ромео. Которые ёсць, трэба акуратненько па іх забіць заломы. І мы можем пачаць, все равно як, просто каб яны былі загорнуты. Можем пачаць з гэтага кута, каб узяцца і закласці вось так. Раз. Нам трэба закласці гэту лінію і так пальчиками праўцюжыць. Ось так. Такі куток атрымаўся, так? Далей нам трэба вось гэтую цэнтральную частку таксама скласці. То бок мы складаем, але прыўцюжваем толькі вось гэтую цэнтральную частку. Тут дзе квадратик, куточек фотаздымка ёсць. Вось так. Ёсць одна лінія, другая лінія, так? Ёсць две лінії, заложили. Вось гэты куток. Вось, бачыш? Ёсць две лінії, так? Потым давайте закладем вось гэту каротенькую лінію. То бок можна цалкам усю закласці, але можна толькі каротенькую праўцюжыць. Вось тут дзе алень выглядае. Да куточка.